На пачатку сакавіка ў Менску мусіла адбыцца канферэнцыя Лігі студэнцкіх аб'яднанняў. Аднак на сустрэчу завіталі нязваныя госці. Здравствуйте, милиция. Все поднимаемся, к стене становимся. Отходим к стене, становимся. Все встаем. Вось тут стаялі бусікі літаральна, там, дзе стаіць гэта белы фургон, і сюды выводзілі людзей нават без вопраткі. Мэту імпрэзы было ўтварэнне студэнцкага адгалінавання свабоднага прафсаюзу беларускага. Вось у гэтай зале абсалютна адкрыта, легальна, з запрашэннямі незалежных СМІ адбываўся сход прадстаўнікоў студэнцкіх суполак з розных ВНУ ў Беларусі. Я з'яўляюся сябрам свабоднага прафсаюза беларускага і быў як прадстаўнік гэтага прафсаюза, дапамагаў студэнтам, уласна кажучы, праводзіць гэта мерапрыемства. Спадара Рымашэўскага затрымалі разам з іншымі удзельнікамі канферэнцыі. Прымушалі стаяць тварам да сцяны, паклаўшы руку на сцену. І у нашых, на жаль, беларускіх умовах яшчэ прыходзіцца адзначаць, што, на шчасце, нікога не збівалі. Агулам на той імпрэзе былі затрыманыя каля 30 асобаў. Большасць адпусцілі ў гэты ж дзень, без складання пратаколу. На жаль, 4 студэнтаў пакаралі арыштам. Нібыта за тое, што яны супраціўляліся супрацоўнікаў міліцыі, хаця, безумоўна, ніякага супраціва не было. Марыя – наместница старшыні свабоднага прафсаюзу беларускага. Я вообще изначально подумала, что это так скреативили студенты, потому что забегали просто в гражданской одежде, и даже не в балаклавах, а в обычных масках, на что я подумала, вот студенты молодцы, какой креатив, главное, чтобы сейчас люди не разбежались. Пасля затрымання Марыю адвезлі ў цэнтральны РУВУЗ. У нас интересовались, не было ли какой-то символики, не выкрикивали ли мы какие-то лозунги. Таксама міліцыянтаў зацікавіў сцяг прафсаюзу. Мне задали вопрос, почему у нас на флаге БЧВ флажок, там он нарисован, в принципе. Такой довольно некорректный вопрос, потому что наша символика зарегистрирована и уже давно. У нас имеется свидетельство о регистрации символики. Вот таким образом она выглядит. Вот здесь вот у нас флаг. Вот. Марыя падкрэслівае, сустрэча адбывалася на цалкам законнай падставе. Свободный профсоюз Беларуси – это один из 4 независимых профсоюзов в Республике Беларусь. Они существуют еще с 90-х годов. В принципе, это зарегистрированная организация, действующая в правовом поле, поэтому мы до сих пор не понимаем, какой же интерес мы могли вызвать. Константин Акинчыц рэпрэзентаваў на канферэнцыі інтарэсы студэнцтва. Цяпер маладзён за мяжою па справах, таму мы звязаліся з ім праз відэасувязь. Я присутствовал как представитель одной из формирующейся первички. Я конкретно шел от БГАМ, Академии музыки. Кроме того, я должен был баллотироваться в председатели лиги непосредственно, но как-то до этого момента мы не успели дойти, потому что уже вломилась милиция. Адмысловец адзначае, напад на удзельнікаў сходу беззаконне з боку сілавых структур. Порушено не только белорусское законодательство, порушено международные обязательства Республики Беларусь перед Международной организацией працы. Тому мы отправили информацию, скаргу на гэтыя дзені дзяржавы, таксама международные органы. Все эти скарги накапливаются, и Международная организация працы штогод скликае административный совет, и где гэтыя пытанні будуць разглядацца. И магчымы санкции, так сказать, яшчэ большыя, чым маглі бы быць. Нягледзячы на ціск з боку ўладаў, студэнцкія прафсаюзы працягваюць сваю дзейнасць. Праз некалькі дзён пасля зрыву канферэнцыі арганізатары ўсё ж правялі запланаваную сустрэчу. Гэтым разам без непрыемных сюрпрызаў. Работа продолжается, первички регистрируются, студентов продолжают знакомиться как-то с их правами, с тем, как это все работает. Потому что это действительно очень нужно, это действительно важно. На студентов как никогда сейчас оказывается давление, и люди просто сталкиваются с тем, что у них нет никаких прав в этой ситуации. Кастрычніка мяне затрымалі, калі я ўваходзіла ў пад'езд. У адчыненыя дзверы разам са мной заскочылі 3 чалавек. Двое было апранутыя ў форму і адзін у цывільнае. Той, што ў цывільнае, схапіў мяне за руку, стаў патрабаваць, каб я адчыніла дзверы, правяла іх у хату.
Марыся Труджанкова атрымлівала адукацыю ў Польшчы. Незадоўга да прэзідэнцкіх выбараў яна вярнулася ў родны Гомель. Ужо ўвосень Марыся стала падазраванай у крымінальнай справе. Фармальна шукалі грошы ў асоба крупным маштабе, але рэальна забралі ноутбук, тэлефон, 2 тэлефоны забралі, флешкі, якія толькі знайшлі. Ноутбук быў тут у пакоі, ну і мяне. Ноутбук мне неўзабаве вярнулі, і я праверыла яго, знайшла ў ім Неоспай, шпіёнскую праграму, потым выдалілі, канешне, запытала ў следчыні, ці яна усталявала яго, яна, канешне, адмаўлялася, мы ж толькі правяраем файлы, мы нічога не усталёўваем. Пасля ператрусу Марысю завезлі ў гомельскі ізалятар часовага ўтрымання. Але праз 72 гадзіны адміністратыўнага затрымання наша гераіня з-за кратаў не выйшла. Я ўжо атрымала там, у ізалятары, чарговы пратакол, складзены на мяне за фотаздымак, на Сашы больш не наліваць. Калі ўвяла ў пошук Марыя Труджанкова, то на першай паласе з'явіўся гэты фотаздымак «Сашы больш не наліваць». Можна сказаць, 5 год краязнаўства засталіся незаўважанымі. Агулам Марыся правяла за кратамі 17 сотняў, у тым ліку і паводле народнага артыкулу. Некалькі разоў моя маці спрабавала перадаць мне алоўкі і альбом, крэйдачкі нейкія не давалі. Я запытала, чаму, што вы там збіраецесь маляваць? Я кажу, ну як інтэр'еры, людзей буду маляваць. Мы вам не дадзім вынесці гэтыя эскізы. І таму я прыдумала такі для сябе лайфхак. Все-таки я думала, што выйду, і мне будзе натхненне зрабіць выставу такую па матывах гэтых зняволення. І я рабіла на такіх малесенькіх кавалках паперы, такі абсалютна умоўна пісала па-польску. Абсолютно умоўныя схематычныя рэчы. Ужо на волі Марыся сутыкнулася з творчасцю так званых неабыякавых грамадзянаў. Это такі крэатыўны падыход нашай міліцыі гомельскай. Яны расклеівалі улёткі у раёнах, на дамах, дзе жылі актывісты, альбо людзі, якія якімсьці чынам зарэкамендавалі сябе як актыўных удзельнікаў гэтага ўсяго руху пратэснага, і ў тым ліку мой партрэт красаваўся на пад'ездах. Наша гераіня лічыць, цяперашні статус падазраванай у крымінальнай справе ёсць водгуллем ейнай грамадзянскай пазіцыі ў мінулым. У 2008 годзе гэта было маё першае спатканне з рэальнасцю беларускай, за парушэннем права майго. І гэта быў канцэрт НРМ Лявона Вольскага, падчас якога я раздавала паштоўкі гасцям канцэрта, паштоўкі з віншаваннем Дня волі 25 сакавіка, што у нас хутка будзе. І на паштоўках было напісана прапанова людзям далучыцца да мірнага сходу ў цэнтры горада. І на канцэрце прысутнічалі ціхары, так званыя прадстаўнікі сілавых структураў, і нас вывелі, і потым затрымалі мяне і майго прыяцеля. Што рабіць, калі вы праходзіце як падазраваны ў крымінальнай справе? Самае галоўнае, што павінен ведаць чалавек, гэта тое, якія да яго ёсць прэтэнзіі, за што яго пераследуюць. Вось гэта было незразумела з самага пачатку, і ніхто не мог адказаць, на якой падставе і ў чым ёсць прэтэнзіі і навошта ўвогуле было ўспушчаць гэтую крымінальную справу. У першую чаргу я разглядаю гэтае следства як следства наадварот. Спачатку выйшлі з вобшукам, а потым пачалі шукаць доказы, навошта выйшлі. І заведзеная была справа супраць мяне без аніякай падставы, лічучы, што мне ўвогуле не знаходзілася ў гэты час у Гомелі, якая можа быць арганізацыя пратэстаў 9-10. Нават у час прававога дэфолту Марыся не збіраецца мірыцца з беззаконнем. Паглядзім, як будзе развівацца справа сама, паглядзім, чым гэта скончыцца, і калі будзе такая магчымасць, то таксама буду абскарджваць увесь працэс. Тут была наша крама, князь Вітаўт. Яшчэ такое супадзенне, як мы жартавалі, што там ёсць помнік тысячагоддзю, і там стаіць таксама князь Вітаўт, трымае меч, і акурат меч яго глядзіць на нашу краму. Сувеніры, падарункі, адзенне з нацыянальным каларытам прадаваліся тут з 2017 года. У берасцейцаў ды турыстаў гэта было сапраўды папулярнае месца. Мы былі ўсім задаволены, не сказаць, каб асабліва нас чапалі, там былі некаторыя пытанні ў некаторых людзей, але такога сур'ёзнага нічога не было. Усё, канешне ж, пачалося ўжо перад выбарамі ў жніўні. Пасля шматлікіх праверак ды штрафаў уладальнікам давялося краму зачыніць.
Ну ось, а тут уже офіс інтернет-крами «Князь Бай», але тут, звісно, нічого нема, бо вже і сайт не працює. Не дають нам можливості працювати навіть у інтернеті. Заходьте. Цяпер паліцы вітрынаў амаль пустыя. Штосьці вынялі падчас ператрусаў, штосьці ўдалося распрадаць, штосьці аддалі пастаўляльнікам або раздарылі. Гэта яшчэ самавываз, тое, што павінны прыйсці, хто набываў, каб самому забраць, не каб мы поштай дасылалі. Тут не ведаю, можа хто забыўся, не прыходзяць, можа яшчэ патэлефануюць, а можа вырашылі проста нам такі падарунак зрабіць. Было і такое, штосьці аплочваюць і кажуць, я забіраць не буду, грошы гэта вам на дапамогу. За паўгода крама атрымала прэтэнзіі ад чыноўнікаў ды дакументаў судовых працэсаў на некалькі тэчак. Бачыце, нават падпісана праверка АБЭП номер 2, праверка номер 1. А пачалося ўсё з футболак з надпісам «Welcome to Belarus». І тады ўжо пачаліся да нас пытанні. Чаму так, што гэта за такая цішотка, чаму аўтазак? Мы кажам, ну, мы проста адлюстроўваем тое, што адбываецца на гэты момант у краіне. У выніку краму абвінавацілі ў парушэнні 26-го артыкулу закону аб рэкламе і прысудзілі штраф амаль 6 тысяч рублёў. Фактически приравнивает образ страны к данному спецтранспорту, что является проявлением неуважения к стране, формирует ложные представления о ней, не соответствующие реализуемым в стране конституционным идеям и принципам, на основе которых формируется и воплощается в жизнь государственное управление, одной, но недалеко единственной функцией, которой является... Дальше я не могу даже это все читать, этот набор фраз, то, что они нам уменили, что на цішотке намалёвано аўтазак і написано «Welcome to Belarus». І гэта не адзіны штраф, атрыманы крамаю. Частка тавараў, якая была перавезена з крамы на савецкай сюды, мы самі сабе не выпісалі накладную, што мы перамясцілі гэты тавар сюды, напрыклад. Былі такія прэтэнзіі, што нам паступае тавар сюды ўжо, а людзі, пастаўшчыкі яшчэ там, ну не ведаю, можа па старай памяці, пішуць адрас у накладных крамы на савецкай. Тады бярэцца ўся гэта накладная, наколькі там яна грошай ёсць, вось гэта лічыцца парушэннем. Агулам выдаткі на штрафы да адвакатаў склалі каля 20 тысяч рублёў. Каб іх сплаціць, уладальнікі былі вымушаныя звярнуцца па дапамогу. І дзякуем, яны дапамагалі і тым, што актыўна набывалі ў нас рэчы, якія засталіся, і нават тым, што проста хтосьці прыходзіў забраць самавывазам, напрыклад, кубачак за 10 рублёў і клаў яшчэ 100 рублёў, казаў там, гэта вам. Некаторую частку штрафаў, канешне ж, мы змаглі пакрыць тым, што чым нам дапамаглі людзі. Адмыслоўцы перакананыя, цяпер прадпрымальнікі знаходзяцца на мяжы, і без палітычных ды эканамічных зменаў усё вельмі хутка пагоршыцца. Поэтому если предприниматели уходят, им же надо куда-то уходить. Ну, куда они уйдут? Ну, естественно, нужно государству предоставлять рабочие места. Начнут разоряться одни, а за собой потянут другие. Да? Тот же торговый центр, если взять, уйдет предприниматель, нечем будет платить уборщице, водителю, менеджеру, а те не будут платить налоги. То есть это такой веерный тип, который может нас ожидать в ближайшее время. Каб разабрацца з усімі судамі ды прадпісаннямі, берасцейская крама «Князь Вітаўт» зрабіла ў працы вымушаны перапынак. І, канешне, мы плануем на пачатку лета пачаць працаваць. Не ведаем, ці будзе ў нашым асартыменце сімволіка, БЧБ, пагоня. Можа, і нам рабіць пастаўшчыкі гэтага не будуць, таму што шмат хто баіцца. Але ж нашы нацыянальныя рэчы мы плануем прадаваць і далей. Нарушили 3-ю статью Конституции, вы украли у нас голоса, вы отменили эту Конституцию. 23 жніўня ў Пінску праходзіла сустрэча з гарадскім кіраўніцтвам па выніках прэзідэнцкіх выбараў. Праз некалькі дзён удзельнікаў гэтай сустрэчы пачалі затрымліваць і складаць пратаколы паводле народнага артыкулу. Так, Юрый Бахцераў правёў у пінскім изолятары 15 сотняў. А через 2 дня мне звонит женщина, которая мне приносила вещи.
Говорит, Юра, ты получал? Вот, я говорю, да я ничего не получал. У меня как раз 4, говорю, акта, то, что мне передавали, они у меня есть дома, я могу вам привезти. Ну, я встретился с ней. Она говорит, я принесла 2 громадных пакета, это, говорит, ну, килограмм 40, наверное, притянула. Передали ж спадару Юрою толькі гэтую касметычку. Вот я это храню специально. Вот это то, что осталось от 2 пакетов. 2 бинта, расческа, йод, таблетки ибупрофен. И даже уже опустились до того, ну, что был вот этот станок бритвенный, был упакован с лезвиями совсем, они это уже украли. Нечакана ў міліцыі факт крадзяжу прызналі, але спагнаць кампенсацыю з вінаватага спадар Юрый не можа. Он сотрудник милиции, он ворует. Как он может там работать? И вот я сегодня, буквально вот сейчас получил ответ из УВД Брестского облсполкома, где пишут, что оказывается, да, факт есть воровства. Но мы не можем назвать фамилию, что это тайна. Это как? Значит, в милиции воры работают, и это составляет тайну. 13 верасня ў Пінску праходзіў жаночы марш. Журналіст медыапалесе Андрей Якімуш здымаў падзею на відэа. У выніку яго прызналі ўдзельнікам несанкцыянаванага мерапрыемства, ды пакаралі 10 сотнямі арышту. Адразу пасля выхаду Андрей апавёў пра умовы ў пінскім изолятары. Каждую ночь ложишься спать, как будто бы выходишь на войну, постоянно войну устраиваешь с клопами, а уже как нас в другую камеру перебросили, клопов не стало, появились блохи. Журналіст нават вынес з изолятару навалку, акрываўленую пасля укусаў інсектамі. Быстром режиме. Распавёў нам Андрей і пра іншыя парушэнні санітарных нормаў. Здесь вход, здесь вот этот тот самый угол, в котором находилось ведро для справления естественных надобностей. Прямо возле ведра находился стол обеденный, где-то вот такого размера. Разом з Андреем у камеры сидел и юрист Сергей Супранович. Один раз даже пришлось порвать какую-то простынь, так как туалетной бумаги просто не выдали. И пришлось воспользоваться куском рваной тряпки. Абураныя умовамі ўтрымання пінчукі аб'ядналіся. Калектыўныя скаргі з патрабаваннем правесці праверку пісалі і мясцовым дэпутатам, і ў палату прадстаўнікоў, і ў прокуратуру. По некоторым вопросам даже не отвечали. Назначили были одну встречу, которую отменили за несколько часов. То есть, ну, не обосновав даже толком, почему отменили. Паралельна спадар Сергей спрабуе праз суд дамагчыся зніжэння аплаты за ўтрыманне падчас арышту. Вот меню, то, что кафе «Верона» предоставляет услуги по питанию административно арестованных, задержанных, всех там на такую-то сумму. По 5 рублей 16 копеек. Рахунак жа выстаўляецца на 15 рублёў за сотні. Чаму некамерцыйная арганізацыя зарабляе грошы на арыштаваных, ніхто патлумачыць не можа. Как представитель ГУВД сказал, если мне прикажут, будем кормить и за 3, может быть даже и за 2. А высчитывать все равно будем 15. Завтра базовая величина еще увеличится, будет высчитывать по 20, по 30, по 50. Мы запытали эксперта, як можно домагчыся своих правоў у подобной ситуации. Обжаловать нарушение необходимо для того, чтобы получить ответы за подписями конкретных должностных лиц. И при смене режима данные ответы будут доказательством преступного бездействия сотрудников прокуратуры. Просто нужно понимать, что, если потом, после смены режима, там человек будет говорить о плохих условиях содержания, да, без поданной жалобы, это всего лишь пустые слова. Да, нужно подкрепить это какими-то конкретными действиями. Тым часам дзейнасць пінскай ініцыятывы ўжо прынесла першы плён. Санстанция принудила такую же службу при УВД заключить договор. Участились обработки от клопов в камерах. Стали делать какой-то ремонт ВВС. Но сделать просто такой поверхностный ремонт, не решив каких-то глобальных вопросов, я считаю, это, наверное, неправильно. Пишите нам на адрес. Глядите нас на сторонце belsat.eu. А таксама заходьте на нашу сторонку на Facebook ды ў іншых сацыяльных сетках. Дасылайце відэа і фота, што сведчаць пра парушэнне правоў чалавека. Нам блізкія вашыя справы.